Хвала Христу, вітаю вас, наши дорогие радыёслухачы, і сёння менавіта вы удзельнічаеце ў такім незвычайным, скажем, моменце, можна сказаць, моменце нараджэння новай праграмы, нараджэння новай рубрыкі. Менавіта аб гэтым нараджэнні, аб новай рубрыцы мы таксама пісалі ў сацыяльных сетках, задаючы пытанне, аб чым будзе гэта рубрыка, аб чым менавіта гэта будзе праграма. Праграма, якую мы назвалі «Размова з айцамі». Сапраўды, вельмі шмат было розных адказаў, аднак трэба тутай падкрэсліць, што такіх адказаў, якія бы нейкім чынам былі беспасрэдна злучаны з праўдай, было не шмат. І першай асобай, якая адказала добра на гэта пытанне, была спадарыня Алена Шылюк з Барысава. Таму, калі ласка, калі вы нас слухаеце, спадарыня Алена Шылюк, можете звяртацца, прыехаць да нас сюды ў студыю дзеля таго, каб атрымаць менавіта гэты выйгрыш «Історія адной душы, Святая Тэрэса, Младзенца Ісуса і Святого Ліка». Вось менавіта вы яе выйгралі, таму што найбольш дакладна адказалі на гэта пытанне. А дзеля таго, як спадарыня Алена адказала на гэта пытанне, запрашаю нашых дарагіх радыёслухачоў увайсці ў сацыяльныя сеткі і паглядзець менавіта гэты адказ. Вось. А хто не будзе мець такой магчымасці увайсці ў гэтыя сацыяльныя сеткі, калі ласка, слухайце нас далей, і менавіта ў гэтым праграме сёння вы таксама пачуеце гэты адказ. У нас у гасцях сёння знаходзіцца па сутнасці вядучы гэтай праграмы, той, хто будзе весці яе беспасрэдна, это ксёндз Павел Эйсман. Пахвалёны Jesús Христос. Навеки вечны амэн. Шчыра вітаю, і на першым нашай сустрэчы хацеў бы перш за ўсё падзякаваць вам за тое, што згадзіліся узяць гэту перадачу і стварыць яе, бо па сутнасці мы цяпер ствараем. Была размова адносін таго, як яна будзе выглядаць, але у сувязі з тым, што ідучы наперад увесь час эта праграма нейкім чынам паўстае, то маю надзею, што нашыя радыёслухачы таксама будуць нам дапамагаць у стваранні гэтай праграмы. Вось. Таму так на самым пачатку, ксёндз Павел, калі ласка, раскажыце некалькі слоў аб сабе. Вось. Каб нашыя радыёслухачы проста даведаліся, хто ж будзе весці гэтую праграму. Добра. Я з'яўляюся святаром Гродзенскай дыяцэзіі, нарадзіўся ў горадзе Гродна, скончыў Гродзенскую вышэйшую духоўную семінарыю і цяпер выконваю функцыю куратара першага курса вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні і Пінску. Таксама вучыўся на каталіцкім Люблінскім універсітэце ў Польшчы, акурат, праўда, па той спецыяльнасці, якая, скажам так, станецца, скажам так, галоўнай тэмай гэтай перадачы – патралогія. А што гэта такое, мы ўжо праз хвіліну даведаемся. Ну вось, менавіта гэта праграма, якую мы назвалі «Размова з айцамі», будзе на тэмат патралогіі. І ну вось, а што такое патралогія? Што такое патралогія? Логас я ведаю, што такое. Патріс таксама больш-менш ведаю, але вось слова пра бацькоў, ну... Добра, растлумачу. Сапраўды, патер з лацінскай мовы перакладаецца як айцец, як бацька. А логас, вядома, слова, навука, логасам называецца таксама адвечнае слова Jesús Христос, гэта мы ўсё ведаем. Спалучэнне гэтых слоў патер і логас. Навука пра айцоў касцёла або таксама навука айцоў касцёла. Трэба паглядзець, хто ўвогуле такія айцы касцёла і чаму яны называюцца так вось цікава. Айцы. Уся справа ў тым, што мы можам называць іх настаўнікамі, таму што яны, пераважна біскупы, але не толькі, вучылі і вучаць тых людзей, якія жылі ў іх часах, але таксама праз свае творы яны нас вучаць праўдам веры. Тое, што
пакаленні, праўда, захавалі тую навуку Езуса Хрыста, якую перадалі да нас. Ну вось добра, мы гаворым пра айцоў касцёла, якія нейкім чынам перадавалі веру. Так гэта ж было даўно. А вось такое пытанне. Вы вось сюды прыйшлі, і вам здаецца, што гэтая вось навука, што гэтая праграма сапраўды нейкім чынам патрэбна нашым радыёслухачам. А вось менавіта чаму? Чаму менавіта вось патрыстыка, патралогія, чаму менавіта пра іх? Навошта веды пра айцоў касцёла, скажем, патрэбны нашым радыёслухачам? Вось каб вы маглі нейкім чынам зрабіць рэкламу. Вось. Добра. Ну вось. Некаторым сапраўды здаецца, навошта айцы касцёла? Нейкія першыя вякі хрысціянства, старажытнасць. Гэта было так даўно. Гэта ўвогуле, праўда, да 21 стагоддзя неяк не пасуе. Аднак вельмі важна памятаць, што айцы касцёла з'яўляюцца тымі, хто захаваў і перадаў традыцыю касцёла. Мы ведаем, што крыніцай нашай веры з'яўляецца святое пісанне, але таксама традыцыя касцёла. Гэта як два такія крылы, на якіх мы узносімся да Бога ад вечнай праўды. Святое пісанне і традыцыя касцёла. Я зараз, прыбачце, што вайду, я адразу так пратэстанты, дельтаплан. А вось адносна пратэстантаў. Пратэстанты абапіраюцца толькі на адном крыле. У них такая ёсць такі прынцып солі скрыптура. Гэта значыць, яны толькі святое пісанне бяруць і тлумачаць. А тое, што перадавалася з пакалення ў пакаленне, гэтыя словы Езуса Хрыста, якія перадаваліся вусна, праўда, але таксама паходзілі ад Бога, яны гэта не прызнаюць. Мы ж прызнаём і святое пісанне, і традыцыю, таму што ведаем, што ў святым пісанні і традыцыі наша вера знаходзіцца, і яно з'яўляецца крыніцай, праўда, так званы дэпазіт веры. І вось вялікі скарб. Вось і адкуль у гэтых айцоў гэтая традыцыя ўзялася ўвогуле? А вось гэта трэба паглядзець, што гэтыя айцы ідуць ад апостал. Езус Хрыстус збудаваў свой касцёл на апосталах. Як кажа святое пісанне, на фундаменце 12 апостал. Гэта такія, можна сказаць, 12 пластоў фундамента, але сам фундамент без будынка не з'яўляецца поўнасцю будынкам, праўда? Нехта павінен быў яшчэ будаваць, нехта павінен быў перадаваць гэтую праўду Божую з пакалення ў пакаленне. Так вось гэта, пачынаючы ад апостальскіх айцоў і далей праз пакаленні айцы касцёла, а потым іншыя тэолагі перадавалі. І так мы можам цешыцца і верыць у сапраўдныя ісціны хрысціянскай веры і мець пэўнасць, што гэта ўсё правільна, што мы верым правільна. А вот я калісьці вучыўся ў семінарыі, даўно гэта было, правда кажучы, і вось там мне заўсёды, перш за ўсё на лекцыях святого пісання, пазней таксама і на патралогіі, таксама і на іншых навуках, сакраменталогіі, увесь час удалблівалі аб тым, што ёсць вось традыцыя з вялікай літары і традыцыя з малой літары. Дык аб якой мы ўвогуле будзем размаўляць, якую традыцыю будзем кранаць? Ну, мы кранаем, конечно, традыцыю з вялікай літары, бо гэта традыцыя касцёла. Это такая традыцыя, якая паходзіць непасрэдна ад Езуса Хрыста. А з малой літарай традыцыі гэта нашы мясцовыя, можна сказаць, традыцыі народа, традыцыі сям'і і гэтак далей. Гэта трэба адрозніваць. Таму вось такой вось пачэсная, скажам так, традыцыя касцёла пішацца з вялікай літары. Это вельмі важна зразумець, таму што на гэтым мы абапіраемся. І як, напрыклад, у гэтых айцоў касцёла распазнаць, што ў іх з'яўляецца вялікай традыцыя з вялікай літары, а што з'яўляецца такім традыцыяй з малой літары. Вот, напрыклад, чытаю я кагось айца касцёла, вось, і он там, сапраўды, некаторыя з іх былі, вельмі плённыя, натварылі сапраўды вельмі шмат розных рэчаў. Вось, вот як, напрыклад, распазнаць? Вядома, мы аб гэтым будзем пазней казаць, калі беспасрэдна будзем кожнага з айцоў браць. Але вось такі агульніковы.
Вот традиция такая. Тым больш, што, ведаеце, у нас, напрыклад, калі бярэш касцёл, прыходзіш да адной касцёла, адна традыцыя, прыходзіш да другого, другая традыцыя, невядома, якая важная, невядома, што захоўваць, ці захоўваць гэту традыцыю, ці не захоўваць, ці сказаць, слухайце, ведаеце, ёсць агульніковая традыцыя, а мне ваша традыцыя не патрэбна, а калі яна патрэбна, то чаму мне патрэбна? Дык вось, як распазнаць, якая традыцыя там сапраўды гэта найважнейшая з вялікай літары, а якая з малой? Ну вось, у гісторыі касцёла было две такія вялікія традыцыі, якія ад першых вякоў ішлі, развіваліся. На жаль, таксама яны сталіся прычынай падзелу ў хрысціянстве, католікі, праваслаўная, праўда. З гэтай прычыны таксама аддзяліліся, што было рознае мышленне. Гэта была заходняя традыцыя і ўсходняя. Это значыць мышленне людзей заходняй часткі колішняй рымскай імперыі і потым заходні свет і свет усходні. Але вось традыцыя з вялікай літары, яна адрозніваецца ад гэтага мышлення, таму што не сам чалавек мысліць, а Пан Бог дае яму сваю навуку. Чалавеку нічога тут прыдумваць не трэба. Пан Бог дае яму сваю навуку, пан Бог адкрывае перад ім свае праўды, і гэта вось задача людзей, тых інструментаў, якія пан Бог абраў сабе для того, каб перадаць гэтую традыцыю з вялікай літары іншым пакаленням, яны павінны гэта зрабіць. А вось ці можна папрасіць нейкі прыклад менавіта гэтай традыцыі з вялікай літары, які мы атрымалі, скажем, ад айцоў касцёла там, менавіта там у старажытнасці, і якую мы цяпер вось не проста прымаем, але вызнаём таксама як праўду верыць, яшчэ нешта, што з'яўляецца фундаментам. Фундаментам нашай веры, канешне ж, якое ўжо ішло ад старажытнасці, з'яўляецца, напрыклад, перад усім крэда. Вызнанне веры. Ну вось, але мяне цікавіць менавіта некая вось элемент традыцыі такой вось. Што ж там такога традыцыя была, што пераказала, а што не ўваходзіць беспасрэдна ў аб'яўленне? Што не ўваходзіць у аб'яўленне. Так, а што мы прымаем за праўду, як тую праўду, якую мы, скажам, зачэрпнулі, узялі менавіта з традыцыі з вялікай літары? Вось каб нашым радыёслухачам ввогуле зразумець, аб чым ідзе гаворка. Бо мы гаворым пра традыцыю, вось, але менавіта што? Вось. Навука айцоў касцёла, трэба памятаць, заўсёды абапіралася на навучанне Езуса Хрыста, якое было аснована на Евангелі. Але таксама вельмі часта айцы касцёла звярталіся да таго святога пісання, якое ўжо было на гэты момант, гэта значыць стары запавет. Это значыць такая працягласць Божай навукі, таму што перад Езусам Хрыстом Бог таксама адчыняў для людзей, адкрываў самога сябе. Гэта праявілася ў гісторыі збаўлення праз аб'яўленне ізраільскаму народу. Ён праз вякі, праўда, шоў разам з Богам. Былі такія моманты, калі ён адступаў ад Бога, тады Бог, як сапраўдны настаўнік, выхавацель, праўда, таксама караў гэты народ, каб ён навярнуўся, каб ён прыйшоў да Бога, але пазней з'явіўся Езус Хрыстус, увайшоў у свет як чалавек, прыняў чалавечае цела, каб аб'явіць паўнату гэтай праўды. І вось гэтую праўду ад Езуса Хрыста таксама потым перадавалі айцы касцёла. Ну так, толькі там, напрыклад, наколькі узгадываю, Езус Хрыстус, напрыклад, і таксама апосталы ніколі не казалі аб тым, што, напрыклад, найсвяцейшая панна Марыя не памерла. А мы, напрыклад, ведаем такую ўрачыстасць, як у непаўзяцце найсвяцейшай панны Марыі. Па сутнасці, гэта ж традыцыя, гэта ж не тое, што нам аб'явіла касцёл. Сапраўды, это так, і гэтая традыцыя, якая не была запісана, яна перадавалася вусна. І вось потым, канешне, яна была запісана і гэтак далей, але адказнымі за перадачу гэтай традыцыі, праўда, таксама і пра найсвяцейшую панну Марыю, пра тое, што яе з целам і душой, праўда, пан Бог, пан Езус забраў да неба. Гэта ўсё, канешне ж, перадалі тыя, якія былі наступнікамі апосталаў, якія гэтую місію Езуса Хрыста выконвалі. Дзякую шчыра.
Ну вось больш-менш дайшлі да такого моманту, калі пазналі, якая розніца паміж гэтай традыцыяй з вялікай літары, традыцыяй з малой літары, калі традыцыя з малой гэта, скажем, чалавечы погляд на то аб'яўленне, на тыя праўды веры, якія адбываліся, і традыцыя з вялікай гэта тыя праўды веры, якія касцёл захоўваў і пераказваў далей вось у гісторыі, у часе сярод розных людзей, плямён, розных цывілізацый, можна так сказаць. І гэта дайшло да нас. Аднак, тое, што даходзіць праз час, мне так здаецца, мае таксама магчымасць нейкім чынам, ну, можа, не зусім змяняцца, але нарастаць, абрастаць, нейкім чынам таксама кепска разумець, ну, бо тыя традыцыі, якія там былі, яны трохі адрозніваюцца ад нашых, і некаторыя рэчы ввогуле не ўспрымаем. І вось, звяртаючыся да іх туды, ці мы, сённяшнія сучасныя людзі, зразумеем тую традыцыю, якая была там, успрымем яе ці не? Калі мы будзем хацець яе ўспрыняць, таму што вельмі часта мова айцоў касцёла такая трошкі незразумелая, яны пішуць усё-такі ў тых катэгорыях, якія былі ў старажытнасці, напрыклад, выкарыстоўваюць такія формы, якімі яны былі навучаны тады ў школе. Тады была грэчаская мова, філасофія таксама, і вельмі шмат элементаў з філасофіі, з грэчаскай класічнай культуры у іх таксама паяўляецца. І таму, але асноўнае тое, што мы можам зразумець, гэта тое, што яны пацверджваюць тое, яны нічога новага не ўносяць у дэпазіт веры, яны пацверджваюць і развіваюць тое, што перадаў нам Езус Хрыстос. Яны як бы тлумачаць нам тыя праўды веры, якія для нас вельмі цяжкія. І ведаеце, на працягу стагоддзяў было так, што некаторыя праўды веры яны таксама маглі тлумачыць, ну, не зусім правільна. Гэта інтэрпрэтацыя ці інакш тлумачэнне праўдаў веры, яно развівалася з цягам стагоддзяў. Паняцці станавіліся больш сціслымі. Таксама былі пэўныя ухвалы падчас сабораў, такіх як Нікейскі сабор ці Эфескі сабор. Пэўныя праўды устанаўліваліся. Пра гэта мы скажам пазней. Але вось, скажам так, тое, што яны зрабілі, яны данеслі і растлумачылі нам тыя цяжкія праўды веры, якія, скажам так, вось у такім выглядзе, праўда, даў нам Езус Хрыстос. Хоць сапраўды Евангелие это вельмі проста. І для нас вельмі важна адкрыць сваё сэрца і каб зразумець тое, што хацелі да нас данесці айцы касцёла. Дзякую шчыра вам за такое падрабязнае тлумачэнне. Вось навошта трэба звяртацца да айцоў касцёла, чаму менавіта займацца будзем патралогіяй, вось патрыстыкай таксама. І скажыце, калі ласка, а хто першы раз ввогуле назваў навуку аб айцах касцёла патралогіяй? У 16-17 стагоддзі жыў такі лютэранскі тэолаг Іаган Герхард, які ў 1653 годзе напісаў кнігу, якая акурат пачыналася словам патралогія. Гэта значыць навука айцоў касцёла. І вось яна была выдадзена ўжо пасля яго смерці, і ён быў тым першым, які ўвогуле назваў гэтую навуку патралогіяй. Гэта значыць навукай айцоў касцёла ці навукай таксама пра айцоў касцёла. І ад яго пайшоў гэты тэрмін, ужо потым у тэалогію. Дзякую шчыра. Вось вы казалі аб тым, што звяртаемся да айцоў касцёла, каб лепей зразумець праўды веры, якія яны тлумачылі цяжкія. А чаму не звяртацца, напрыклад, да сучасных нам пастараў, чаму не звяртацца нам да сучасных святароў, якія таксама нейкім чынам жа ж тлумачаць вось гэтыя праўды веры? Чаму, напрыклад, не звярнуцца да той самай навукі святой памяці кардынала Казіміра Свёнка ці нашага нават мітрапаліта Тадеуша Кандрусевіча, які таксама ўвесь час, стоячы там, памятаю, вось на амбоне, кажа так, секулярызацыя, пазней, што там яшчэ... Лаіцызацыя, маральны рэлятывізм, гэта пагражае нам, правільна, я таксама слухаў яго казанне. Вось, бачыце, інакш кажучы, ён нейкім чынам дапасоўвае таксама да рэчаіснасці, вось. А чаму менавіта
Вось мы называем айцамі касцёла не тых, якія ў сучасным свеце навучаюць. Чаму менавіта мы павінны звяртацца да іх і менавіта іх называем айцамі касцёла? Ну бо мне здаецца, што сучасныя нам людзі таксама нейкім чынам праз сваю навуку, праз тое, што таксама тлумачаць жа нам цяжкасці веры, таксама маюць нейкія, скажем, маральнае права называцца айцамі касцёла. Канешне, у пэўным сэнсе можна назваць, праўда, святой памяці кардынала і мітрапаліта таксама айцамі касцёла, таму што яны унеслі вялікі ўнёсак у развіццё касцёла, таксама дзякуючы іх навуцы мы яшчэ бліжэй пазнаем праўды веры Езуса Хрыста. Але калі так сцісла браць тэалагічна, айцец гэта той, які з'яўляецца ля вытокаў веры. Ля вытокаў веры, праўда, былі... Ля вытокаў жыцця ввогуле. Ля вытокаў жыцця, праўда. Ля вытокаў жыцця, інакш кажучы, пры Езусе Хрысце былі хто? Апосталы. Ну так. Ад апосталаў яны, як першыя, узялі, скажам так, каб пераказаць гэты скарб веры. І потым трэба было яго перадаць далей. Канешне ж, апосталы не вечныя, і трэба было гэта перадаць. І таму айцамі касцёла называюцца тыя першыя, можна сказаць, гэтыя сведкі традыцыі, таму што яна потым яшчэ больш развілася і гэтак далей. Але вось тыя, якія першыя праходзілі гэтую вузкую сцяжынку тлумачэння праўдаў веры, якія, можна сказаць, спатыкаліся, але паўставалі, шукалі, скажам так, адпаведнага рашэння, адпаведнага тлумачэння праўдаў веры. Тыя, якія падчас сабораў таксама спрачаліся, як павінна праўда выглядаць, скажам так, праўда веры, напрыклад, пра святую Тройцу. Гэта вельмі цяжкая праўда веры. Нават святы Аўгустын хацеў калісьці спазнаць гэтую праўду веры. Аднойчы ён убачыў такога хлопчыка, які пераліваў, праўда, савочкам ці там, не ведаю, ці вядзёркам мора ў такую маленькую ямачку. Ён сказаў, што ты робіш? А тады гэты хлопчык сказаў, хутчэй я пераліў усё мора ў гэтую ямачку, чым ты да канца зразумееш таямніцу святой Тройцы. І ў гэты момант ён пачаў хадзіць па мяжы семіпелеянізму. Ну вось такое было яго жыццё, што ён трошкі быў спачатку еретыком, але ён выйшаў з гэтага. Маніхеізм, ведаем. Так, такая вось ерась, але ён стаў прававерным і нават доктарам касцёла быў абвешчаны. Вялікім доктарам касцёла, сапраўды. Вось, у мяне такое пытанне. Там, вядома, гэтыя вось айцы касцёла нейкім чынам знаходзіліся ля істокаў вось нашай веры, пераказвалі. А вось вы казалі аб тым, што яны шукалі праўду і імкнуліся пераказаць гэтую праўду. Мы ведаем таксама, што каля гэтых істокаў знаходзілася вельмі шмат людзей, якія таксама шукалі, якія таксама нейкім чынам пазнавалі, а мы гаворым пра ерасі. Сапраўды, была такая праблема ўжо ад пачатку хрысціянства і якая перайшла вось так вось цягам часу таксама і да нас, таму што не ўсе правільна тлумачаць праўды веры. Таксама хрысціяне хацелі на свой спосаб, як бы у аддзяленні ад усяго касцёла шукалі тлумачэнняў гэтых цяжкіх, праўда, таямніц. Таму мы вось называем іх таямніцамі, бо яны цяжкія. Але для гэтага яны выкарыстоўвалі, напрыклад, элементы філасофіі, якія яны ведалі. Яны выкарыстоўвалі іншыя рэлігіі, асабліва рэлігія ўсходу, персідская рэлігія вельмі тут ішла ў справу. І таму яны мяшалі сапраўдныя вучэнні са сваімі домысламі, з элементамі іншых рэлігій, філасофій, і ў іх атрымлівалася скажонае вучэнне хрысціянскае, якое ўжо не было сапраўды вучэннем Хрыста, яно было мяшанкай усяго. І вось гэтая фальшывая навука, якой яны яшчэ да гэтага трымаліся і баранілі нават сваю фальшывую навуку, нягледзячы на тое, што касцёл вучыў трошкі інакш. Вось яны называюцца еретыкамі. Тыя, якія не хацелі навяртацца са сваіх памылак. І вось у мяне ў гэтым моменце узгадваецца такі айцец касцёла 5 стагоддзя, айцец Вінцэнт. Вось. Ён нейкім чынам таксама вось увайшоў у традыцыю, закрануўся традыцыю, карыстаўся традыцыяй, і чым ён так найважнейшы менавіта для традыцыі. Маглі бы вы трохі распавесці? Бо мы цяпер вось стаім каля вось гэтых крыніц. Што датычыцца
айца Вінцэнта, гэта Вінцэнт Лірынскі. Ён быў у Лірыне біскупам, жыў, як вы казалі, у 5 стагоддзі, і вось ён, як першы сярод айцоў касцёла, прывёў такі так званы аргумент з традыцыі. Па-першае, не толькі святое пісанне з'яўляецца крыніцай веры, але таксама традыцыя. Нельга ніколі адкідаваць гэту вось традыцыю з вялікай літары касцёла, якую перадалі айцы касцёла. І яшчэ вельмі важныя крытэрыі, якія з гэтага узнікаюць. І вось ці можна цяпер пачуць гэты крытэрыі, каб нашыя радыёслухачы, якія, ну, скажем, будуць нейкім чынам браць у рукі, чытаць, альбо якіх будуць таксама спасылаць да гэтых вось традыцыйных навук, каб яны ведалі ввогуле, аб чым рэч. Вось гэтыя крытэрыі, гэта з'яўляюцца крытэрыі таго, якая навука сапраўды з'яўляецца прававернай навукай, якая згодная з вучэннем касцёла. Каб такая навука была згодная, яна павінна быць прынята усюды, заўсёды і ўсімі. Па-лаціне гэта гучыць так: quod ubique, quod semper, quod ab omnibus creditum est. Гэта так званыя крытэрыі паўсюднасці, старажытнасці і аднадушнасці. Гэта значыць, што паўсюды яе прымаюць, што прымаюць ва ўсе часы, а не толькі ў тым часе, калі жыве гэты той, які вызнае гэтую навуку, а потым яна прападае. Езус Хрыстус выразна сказаў, што тыя, якія неправаверныя, іх навука прападзе, і яны прападуць, і след па іх не застанецца. І таксама аднадушнасці, што ўсе згодна прымаюць гэту навуку, сапраўды такі вось вокс популі, што нават вернікі лічаць гэтую навуку сапраўды за прававернай, што ў гэта можна і трэба верыць. Гэта вось 3 крытэрыі. Але пасля гэтых крытэрый трэба таксама назваць іншыя 4, якія вызначаюць потым, хто можа з'яўляцца айцом касцёла. Бо не ўсе, напрыклад, згодна з тэалагічнай навукай, могуць называцца айцамі касцёла, хоць іх творы таксама разглядаюцца. Разглядаюцца творы і тых, якія б сапраўды называюцца айцамі касцёла, і іншых, якія мы называем пісьменнікамі касцёла. І нават навука даследуе творы еретыкоў, каб пазнаць, якія ж былі тады супярэчнасці. Чаму айцы касцёла ў гэты час баранілі вось менавіта гэтую праўду веры, а таму, што быў такі еретык, які нарабіў тут шуму, хаосу, праўда. Кажуць аб тым, што ўсё новае гэта даўно забытае старое. Так, сапраўды. І гэта ўзнікае потым у пазнейшым часе таксама. Так вось, што датычыцца гэтых крытэрыяў, першым такім крытэрыем з'яўляецца старажытнасць. І вось тут ідзе адказ на гэтае пытанне, чаму мы не можам, напрыклад, назваць айцамі касцёла у такім сцісла-тэалагічным сэнсе, напрыклад, святога айца Францішка ці кардынала Свёнтыка, таму што ёсць такое вось агранічэнне 7-8 стагоддзе пасля нараджэння Езуса Хрыста. Тыя, хто былі пасля гэтага часу, гэта значыць, калі быць больш дакладнымі, на захадзе перыяд айцоў касцёла заканчваецца са смерцю Ізідора з Севільскага, гэта 636 год, а на ўсходзе Яна Дамаскіна, 749 год. Пасля, напрыклад, быў такі вялікі тэолаг Тамаш Аквінскі. Але ён не лічыцца айцом касцёла, таму што вось гэта, скажам так, перагародка, гэтая бар'ерка стагоддзева, ён ужо адносіцца да сярэднявечча. І таму вось гэты вельмі важны крытэрый старажытнасці. Чым бліжэй да пана Езуса, чым бліжэй да апосталаў, тым, праўда, больш, скажам так, бліжэй да вытокаў. Это першы крытэрый. Другі крытэрый – гэта святасць жыцця. Канешне, для таго, каб быць прыкладам жыцця, прыкладам святога жыцця, скажам так, іншым, таму трэба весці жыццё згоднае з маральнымі нормамі. Але гэта не азначае, што ўсе айцы касцёла вялі такое ўвогуле безгрэшнае жыццё, так як, напрыклад, вось я хацеўся запытацца. Найсвяцейшая панна Марыя, таму што для людзей увогуле гэта немагчыма. Найсвяцейшая панна Марыя была захаваная ад першароднага граху, дзякуючы ласцы Божай, і таксама не зрабіла аніводнага граху ў сваім жыцці, дзякуючы гэтай ласцы. Але
айцы касцёла некаторыя, ну, таксама і гісторыя падае, што некаторыя айцы касцёла мелі свае грахі. Напрыклад, адзін з айцоў касцёла, Кірыл Александрыйскі, ужываў такіх от падарункаў, перакупаў імператара, я ўжо не памятаю якога, каб вызваліцца з вязніцы. Бо ён быў у вязніцы, і трэба было неяк, праўда, вызваліцца, каб выйсці, праўда. І нейкія там, праўда, падаруначкі былі. І іншыя таксама справы, а пра іх ужо гаварыць не будзем, але найважнейшае, каб у жыцці гэтага айца касцёла была сапраўды, відаць, ласка Божа, каб яго жыццё сапраўды было скіраванае на тое, што ён все-таки трымаецца праўды веры, трымаецца маральнасці, і веруючыя за ім ідуць. І вось у мяне пытанне: святасць жыцця, ці гэта нейкім чынам становіць аб тым, што касцёл прызнае іх святымі, ці, быць можа, ёсць таксама такія сітуацыі, калі вось мы прызнаём яго айцом касцёла, а ён не з'яўляецца святым, альбо з'яўляецца святым у другой частцы, скажем, у царкве праваслаўнай, маю на ўвазе, перш за ўсё, Арыгена. Вось. Бо там ён святы, у нас ён толькі настаўнік. Ну вось адносна Арыгена, скажем так, ёсць такія вось пытанні, вядуцца нават навуковыя дыскусіі, праўда, пра яго жыццё, праўда, пра тое, што ён сябе пазбавіў плоднасці, калі ўзяць таксама гісторыю касцёла, праўда, гэтую вось крыніцу, там выразна напісана тое, што ён гэта зрабіў. Бо напрыклад, ён хацеў стаць больш дасканалым, ну, а гэта яму перашкаджала. Але таксама у некаторыя пункты яго навучання, ну, не вельмі згодныя, ці нават увогуле не згодныя, праўда, з сённяшнім вучэннем касцёла, як, напрыклад, так названы апакатастазіс. Гэта значыць, што пекла будзе, магчыма, ён казаў, пекла будзе пустым, і ўсе будуць збаўлены. Але заўсёды... Гэта ўсходняя навука. Гэта ўсходняя навука, але, ведаеце, ён заўсёды казаў, што калі я памыляюся, папраўце мяне, калі ласка. Гэта ён не трымаўся гэтага непасрэдна. Я чуў нават такое ад бацюшак, што нават д'ябал наверніцца. У канцы канцоў. Але трэба трымацца навукі касцёла. Ну так, але святасць жыцця з'яўляецца той часткай неабходнай для гэтых вось айцоў, каб мы маглі іх назваць айцамі касцёла. Гэта, канешне, таму што айцец касцёла можа быць той, які быў абвешчаны святым. У старажытнасці гэта трошкі інакш было. Сёння ёсць працэсы, беатыфікацыйны працэс, кананізацыйны працэс, патрабуецца... Адвокатус д'яболу? Так, таксама, праўда, ёсць такія, якія грашкі, праўда, усе выкажы, гэтак далей. Сёння патрабуецца, напрыклад, для кананізацыі таксама выразнага цуду, напрыклад, аздараўлення за прычынай гэтай асобы. Тады ж было інакш. Тады, калі асоба памірала, скажем так, у апініі святасці, Вокс популюм іграў вельмі вялікую ролю. Яго аглашалі санто субіту, так як святога Іоанна Паўла II папу, так святога Іоанна Паўла Вялікага адразу агласілі: святы у гэты самы момант. Не чакаем, праўда, адразу абвяшчаем. І тады сапраўды чалавек лічыўся ўжо святым, у першую чаргу мучанікі. Нават не трэба было вокс популюм. Калі чалавек загінуў за веру, а тады быў пераслед у першых вяках, у першых 4 стагоддзях, то адразу было вядома, што гэта святы, калі ён загінуў за веру. Дзякуй. І наступнае, чарговае, ведаю, што таксама нас чакае вось чарговая, скажем так, прыкмета таго, што гэта айцец касцёла. Чарговая прыкмета таго, што гэтая асоба з'яўляецца айцом касцёла, гэта прызнанне навукі касцёлам. Што гэта значыць? Гэта звязана з тым, што тыя асобы, якія перадавалі навуку, у першую чаргу айцамі касцёла называліся біскупы. Потым таксама і святары, нават свецкія асобы, але пра гэта таксама скажам пазней. У сваіх супольнасцях яны абвяшчалі Евангелие, усе іх слухалі, праўда, ведалі,
але нельга было так сказаць пра ўвесь касцёл, яны дзейнічалі ў сваіх супольнасцях. Так вось, каб хтосьці мог быць названы айцом касцёла, ён павінен быў, не ведаю, так распаўсюдзіцца павінна была яго навука, каб пра гэта даведаліся таксама іншыя супольнасці, і таксама ў іншых супольнасцях гэтая навука прынялася. Гэта, канешне, вельмі цяжка. Я чаму думаю, вось так, інтэрнэту няма, радыё няма, тэлебачання няма, сацыяльных сетак няма. Як тут така распаўсюджвацца? А пошта працуе так, што праз год мог ліст дайсці, праўда, ад аднаго канца, а мог увогуле не дайсці. І як тут распаўсюджваць навуку? Ну, хіба што Vox Populi людзі як перадаваліся, як цяпер называецца сарафаннае радыё, праўда, адзін ад аднаго, таксама і праўды веры так могуць перадавацца. І калі сапраўды чалавек быў вучоны, скажам так, і сапраўды трымаўся гэтай навукі і разважаў у правільным накірунку, яго навука праз таксама біскупаў, яны, канешне ж, перапісваліся, абменьваліся карэспандэнцыяй, яна таксама прымалася ў іншых касцёлах. І не абавязкова трэба было выйсці ўсім на пляц, праўда, біскуп са сваёй катедры абвяшчаў, вось навука такога біскупа прызнаецца ўсім. Не абавязкова. Можна было бы, праўда, калі мы сустракаем у дакументах афіцыйных касцёла, такіх, напрыклад, дакументы сабораў ці дакументы, праўда, святога айца, нават у гэты перыяд, калі быў нейкі ўспамін пра гэтую навуку, і імя гэтага біскупа ўжо можна лічыць, што была вось гэтая апрабацыя прыняцця навукі ўсім, можна сказаць, паўсюдным касцёлам, нават тады ў тыя часы. Так. Але вось адносне прызнання навукі касцёла гэта зразумела, але наколькі яна была, скажам, прававерна? Ну, бо можна было распаўсюджыць эту. Дастаткова, я ведаю, напрыклад, памятаю, Арыюш напісаў там 20 трактатаў аднолькавых і разаслаў усім з просьбай, каб кожны з іх таксама 20 напісаў і разаслаў яго імя іншым. Пісьма шчасця. Так, уже тады ланцужкі, як бачым, былі. Так. Вось ланцужкі шчасця, толькі ланцужкі навукай, бо можна было бы назваць так, іх ерэтыцкай, тым больш. Вось, але менавіта вось, мне здаецца, што айцы касцёла так не рабілі. Вось, што такія вось незразумелыя рэчы не распаўсюджвалі. Не, конечно, толькі правераныя рэчы. Яны не карысталіся такім метадам, каб толькі распапулярызаваць сваю навуку, а не праверыць, нешта выдумаць і каб усе верылі. Не у гэтым, праўда, заключалася гэта, але прававернасць навукі, калі навука гэтага чалавека прызнавалася ўсімі, калі ніхто не паддаваў яе пад сумніў, таму што навука еретыцка адразу выкрывалася, хоць, напрыклад, той же самы Арый, многія біскупы павяліся за ім, і многія потым нават супольнасці сталі арыянскімі, але перамагла... Кесар, так, і Кесар, праўда, таксама далучыўся, і за яго прычына яшчэ больш, праўда, стала, бо гэта папулярнасць, гэта сам Кесар, праўда, стаў арыянінам, значыць, это прававерная навука. Многія павяліся на гэтую фальшывую навуку. Але ўсё-такі перамагла прававернасць, артадоксія. Тое, што было ад Езуса Хрыста, таму што мы ведаем, правда, што касцёл трымаецца на Езусе Хрысце, і нават пекельныя брамы яго не перамогуць. Таму тыя, якія сапраўды былі прававерныя, так вось пан Бог улажыў гісторыю, што яны, нават будучы ў вязніцах, таму што, вядома, яны былі праціўнікамі, іх трэба было адсунуць ад голаса, і Кесар зрабіў усё магчымае. Напрыклад, святы Атаназій 6 ці 7 разоў уцякаў са сваёй сталіцы толькі таму, з Александрыі, толькі таму, што ён бараніў сапраўдную нікейскую веру. І вяртаўся. Уцякаў і вяртаўся, калі былі спрыяльныя умовы, але пацярпеў таксама шмат ад арыянаў. І тут вельмі важна, што тыя з пісьменнікаў старажытнасці, якія перадавалі веру, якія перадавалі правільную веру, тую, якую усе на саборы прынялі, яны могуць называцца толькі айцамі касцёла. А вось тыя, якія
абвяшчалі навуку неправільную і яшчэ трымаліся гэтай навукі і нават можна сказаць памерлі, праўда, у гэтым, мы адназначна іх называем еретыкамі. Маглі быць некаторыя недарэчнасці таксама у айцоў касцёла. Рара хуманум эст, сапраўды, кожнаму чалавеку ўласціва памыляцца. Але той правільна паступае, які прызнае свае памылкі, які кажа: «Мэа кульпа, мэа максима кульпа», правда, моя вина, я поправляюся, ўсё, я буду верыць правільна, меня уже поправілі, і я гэта прымаю. Хто адкрыты на праўду, хто не толькі, ну, скажем так, толькі сваё ўласнае меркаванне хоча ўсім навязаць, а хто сапраўды шукае правду. Гэта праўдзівае меркаванне, бо яно маё. Так. А іншыя памыляюцца, бо гэта не маё. Так, і вось такога, скажем так, мы называем еретыком, які трывае так закасцянела, так упарта у гэтай сваёй няпраўдзе. Ну і, канешне, касцёлу нічога не астаецца зрабіць, як яго адлучыць, таму што, ну, ён вызнае не тую навуку, ён шкодзіць касцёлу праз тое, што падрывае яго аўтарытэт, таксама, праўда, робіць такую вялікую пляму на навуцы Езуса Хрыста, якая з'яўляецца праўдай. Дзякую шчыра. І вось у сувязі з гэтым усім прыйшло такое чарговае пытанне таксама, а менавіта чаму айцы? Бо мы казалі перш за ўсё аб тым, што яны навучалі. Мы казалі аб тым, што яны таксама імкнуліся пераказаць гэтую веру, стоячы каля крыніцы, вось менавіта чэрпаючы з гэтай крыніцы. Чаму не настаўнікі, чаму не, ну не ведаю, хто там яшчэ можа. Светачы, напрыклад. Светачы, так, зорачкі. Вось. Сонейкі. Да. Чаму менавіта айцец? Бо наколькі, ну, нашы радыёслухачы таксама чытаюць Святое Пісанне і ведаюць і памятаюць аб тым, што ў Святым Пісанні Езус таксама казаў: «Нікога не называеце айцом вашым, бо Отец ваш один небесны, никого не называете наставником, бо наставник один». Чаму менавіта мы называем их айцами? Тут трэба сказаць, што фактычна можна назваць іх настаўнікамі, таму што яны навучалі праўдам веры. Уся справа ў тым, што гэтае паняцце айцец, яно больш глыбокае, і яно сапраўды больш поўна акрэслівае місію тых людзей, якім быў даверана перадача гэтага вось скарбу веры. Айцец, бацька, патер, праўда, гэта той, які нараджае да новага жыцця, які дае жыццё, які дае жыццё. І вось вельмі важна зразумець, што праз хрост мы становімся членамі касцёла, мы, як такая галінка, уваходзім, прышчэпленая ў вінаградную лазу, і як бы паўторна нараджаемся. Вось некаторыя прыклады. Пан Езус у Евангелі, калі размаўляў з Нікадэмам, Нікадэм гэта быў яго такі скрыты вучань, гэта быў фарысей, гэта быў таксама член Сінедрыёна, найважнейшай арганізацыі рэлігійнай, праўда, у Ізраілі. Калі ён размаўляў з ім, ён сказаў так: «Сапраўды, сапраўды кажу табе», так сказаў Езус да Нікадэма, «калі хто не народзіцца нанова, не можа ўбачыць Божага валадарства. Калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа ўвайсці ў Божае валадарства». Это значыць, што праз хрост чалавек робіць першы крок да збаўлення. Мы ведаем, што для таго, каб быць збаўленым, абавязковай умовай з'яўляецца, канешне ж, прыняцце хросту. А вось дзякуючы хросту, можна сказаць, чалавек нараджаецца да новага жыцця, это значыць становіцца новым чалавекам. І вось, ужываючы гэтую аналогію да айцоў, той, хто дае жыццё, хто нараджае да новага жыцця, можна яго назваць айцом. Так як святы Павел, калі ён звяртаўся да карынцянаў, ён казаў, што ён як бы нарадзіў іх да новага жыцця. Дзякуючы абвяшчэнню Евангелля, ён прывёў іх да веры. Тым самым нарадзіў да новага жыцця, таму ён невыпадкова называе сябе айцом. І вось ён піша так: «Бо калі б нават вы мелі безліч выхаваўцаў у Хрысце, у вас усё адно не будзе шмат айцоў, таму што я нарадзіў вас праз Евангелля у Хрысце». І вось у старажытнасці вельмі часта атаясамлівалася духоўнае айцоўства з навучаннем веры.
І далей можна яшчэ іншыя прыклады прывесці. Святы Ірыней Ліёнскі, які жыў у 2-3 стагоддзі, ён тлумачыць, калі хто навучае, калі хто з'яўляецца навучаным словам праз кагосьці іншага, словам другога, то той, які навучае, з'яўляецца яго айцом, а ён з'яўляецца сынам. Таксама Клімент Александрыйскі наўпрост кажа пра два віды нараджэння. Нараджэнне цялеснае і нараджэнне духоўнае. І ён піша так: «Бо адныя нараджаюць у целе, а іншыя у душы». Сапраўды, айцы касцёла былі настаўнікамі. Яны вучылі праўдам веры. Але ведаеце, паняцце настаўнік, яно вельмі часта абмяжоўваецца толькі тым, што нехта перадае нейкія веды, інфармацыю. А гэтага мала. Тут сапраўды адбываецца нараджэнне да новага жыцця. Таму недастаткова сказаць, што айцы касцёла былі проста настаўнікамі. Яно сапраўды, праўда, былі айцамі касцёла, таму што яны нараджалі іншых да веры. Дзякую шчыра. А у мяне тогда, так вось слухаючы вас, нарадзілася такое невялічкае пытанне. Вядома, мы абмежаваны часам, 4 хвіліны засталося нам да канца нашай вось праграмы. Вось мы ведаем таксама вялікіх настаўнікаў веры, якія не былі мужчынамі. А вось ці ў касцёле ўвогуле ідзе гутарка, ці ёсць такая вось мова пра маці касцёлаў? Вельмі цікавае пытанне. Не сустракаў такога, каб пра маці касцёла былі, скажам так, такая Штайн, напрыклад, вялікая настаўніца. Та самая вось Тэрэса, святая Тэрэса, таксама мы кажам пра доктара касцёла. Вось. А маці касцёла. А маці касцёла ўсё-таки пан Езус даверыў нашы феміністкі перадачу дэпазіта вера, праўда, апосталам, якія былі, мужчынамі. Так. Вось. А іх наступнікі з'яўляліся таксама біскупамі. Вось. І таму мы кажам, праўда, пра айцоў касцёла. Вельмі цікавае пытанне, можна пра яго таксама паразважаць. Але, ведаеце, я хацеў бы расказаць такі, можна сказаць, анекдот, жарт пра айцоў касцёла, каб трохі разрадзіць сітуацыю, каб трошкі прыўнесці радасці. Адзін такі малады манах, звяртаючыся з запытаннем да айца касцёла, сказаў так: «Ойча, ці ўвогуле я павінен цяпер увогуле адмовіцца ад свету. Вось столькі, праўда, мяне звязвае са светам. Мне увогуле трэба адмовіцца ад свету». І ён сказаў: «Ведаеш, не турбуйся. Калі тваё жыццё сапраўды будзе хрысціянскім, свет сам пакіне цябе». Я баюся, што жанчыну вось так паставіць у такой момант у тыя часы было бы складана. Свет адмаўляецца ад чалавека. А вось гэта элемент традыцыі з малой літары. Вось, таксама факт. Дзякую шчыра вам за размову. І так пры самым канцы хацеў бы запытацца, а чаму менавіта праграма «Размова з айцамі»? Размова з айцамі, таму што ёсць такі твор такога айца касцёла, які называўся Ян Касьян. Ён напісаў вось гэты твор, які па-лаціне называецца «Коляціонес патрум». Это значыць размовы з айцамі. Я памятаю, на універсітэце мне казалі: не блытайце з каляцыяй, правда, з вячэрай, правда, бо гэта датычыць размовы. Там былі размовы, правда, перадусім з айцамі пустыні. І можа нехта са радыёслухачоў таксама можа паставіць прэтэнзію, а вось чаму такая назва, бо айцы касцёла, яны не абавязкова павінны былі быць гэтымі пустэльнікамі. Але ведаеце, шмат з гэтых пустэльнікаў, асабліва найбольш знакаміты з іх, святы Антоній Пустэльнік, аставілі пасля сябе не толькі вялікі добры прыклад, але таксама творы, якія мы можам прачытаць, і таксама ён адносіцца, праўда, да айцоў касцёла. А з другой стороны, ведаеце, простая сугучнасць, таму «Коляціонес патрум». Размовы з айцамі. Дзякую шчыра. І маю надзею, нашы дарагія радыёслухачы, што будуць у вас таксама нараджацца пытанні. Мы у прамым эфіры, ёсць магчымасць таксама тэлефанаваць да нас, ёсць магчымасць таксама звяртацца. Дзякую шчыра тутай майму суразмоўцы за тое, што згадзіўся, за тое, што падняў гэтую
цяжкую працу, бо трэба і прыгатавацца, і трэба таксама нейкім чынам вось гэты матэрыял увесь сабраць. Разумею, што вельмі цяжка і складана гэта зрабіць, але маю надзею, што разам мы гэта учынім, і гэта сапраўды будзе на карысць і людзям, і на славу Богу. А я маю надзею, што яшчэ больш, праўда, слухачоў захоча паслухаць нашу праграму і, канешне, ўзяць да сябе, да сэрца гэтую навуку айцоў касцёла, якая вельмі патрэбная, таму што яна становіць часцінку фундамента нашай веры. Дзякуй шчыра, похвалён Езус Христос. Навекі вечны аман. Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя.